Канапацкая крытыкуе сённяшнюю апазіцыю, Айдукевіч ускосна крытыкуе Канапацкую. На гэтым тле Лукашенко выглядае амаль цэнтрыстам. У самым разгары агітацыйная кампанія па выбарах, так званых выбарах, якія апазіцыя называе безвыбары прэзідэнта Беларусі. Пачаліся выступы кандыдатаў у прэзідэнты па радыё і тэлебачанню, з'явіліся перадвыбарныя праграмы кандыдатаў у прэзідэнты. Нічога цікавага там асабліва няма. Ніхто Лукашэнку не крытыкуе, і палітыку сённяшніх беларускіх уладаў не крытыкуюць, што гэта вельмі важна. Можна хіба што адзначыць, што больш вылучыўся кандыдат ад камуністычнай партыі Саранкоў, які займае такую, ведаеце, жорсткую антырынкавую пазіцыю, антызаходнюю пазіцыю, які выступае за жорсткае пакаранне без памілаванняў усіх политичных противников. Уважаемые товарищи, за последние 30 лет, благодаря самоотверженному труду белорусского народа, под мудрым руководством нашего народного президента, наша страна добилась не просто международного признания, а безусловного авторитета среди по-настоящему независимых государств. Для многих в мире мы, как ранее Великий Советский Союз, ориентир прогресса, борьбы за справедливый миропорядок против империализма, колониализма и фашизма. Ну і на гэтым тле Лукашенко выглядае амаль цэнтрыстам, які такіх жорсткіх пазіцый не прытрымліваецца. Пра ўсё астатняе казаць даволі цяжка. Канапацкая крытыкуе сённяшнюю апазіцыю, Айдукевіч ускосна крытыкуе Канапацкую. Ну вось як бы такая выбарчая кампанія. Ну, найбольш цікава, як вядзе кампанію Александр Лукашенко. Фармальна ён яе ніяк не вядзе. Ён адмовіўся ўдзельнічаць у выступах па тэлебачанню і радыё той час, які паложана для кандыдатаў у прэзідэнты, і займае такую пазіцыю, што мне, маўляў, няма калі займацца гэтым глупствам. Я кірую дзяржаваю, у мяне шмат дзяржаўных справаў. Агитационный этап наступает. Хочу вас предупредить, что вы будете главными действующими лицами. Откровенно говоря, у меня просто на это не будет времени. І, можа, менавіта па гэтаму ягоная перадвыбраная праграма прайшла так незаўважна. Бо з'яўленне ягонай перадвыбранай праграмы азначае, што фактычна ён становіцца ў адзін шэраг з усімі астатнімі кандыдатамі, а ён бы гэтага не хацеў. Таму пра ягоную праграму амаль не згадваюць дзяржаўныя рэсурсы. Яна з'явілася толькі ў газеце «Звезда» і «Рэспубліка», якія мала чытаныя ні ў Белта, ні ў газеце «Беларусь сегодня», ні на сайце Лукашенко этой праграмы няма. Такая як бы незаўважная, прычым улада робіць максімальна, каб яна была незаўважная. Але ўсё ж такі любая праграма – гэта дакумент гісторыі, і таму я б хацеў звярнуць на 3 моманты гэтай праграмы. Першы момант, там ясна бачна пэўная супярэчнасць. З аднаго боку Лукашенко кажа, беларуская дзяржаўнасць адбылася, яна устойлівая, і гэта вынік 30-гадовай дзейнасці яго самого. А потым кажа, што вялікі выклік стаіць перад беларускай дзяржаўнасцю, што ўпершыню за 80 гадоў апошніх самае так крытычны пункт для беларускай дзяржаўнасці. То бок, аказваецца, што зусім не так усё добра з беларускай дзяржаўнасцю. Ну і там ёсць такія відавочныя рэчы, якія відавочна супярэчаць рэальнасці. Прычым відавочна слова, дзе ён кажа, што вось Беларусь мае суб'ектнасць, што голас Беларусі стаў мацнейшым за апошнім часам і так далей. На міжнароднай арэне, хаця якраз наадварот, Беларусь у ізаляцыі, Беларусь пад санкцыямі, у Беларусь не лётаюць самалёты з Еўропы, беларускія спартоўцы выключаны з
сусветных спартовых спаборніцтваў і так далей. Ну і яшчэ Лукашенко кажа, што трэба дыялог, трэба супярэчнасці знімаць у грамадстве, трэба перагарнуць старонку, і ўсё гэта адбываецца на тле вельмі жорсткіх рэпрэсій адносна палітычных зняволеных. Але Лукашенко працягвае сваю выбарчую кампанію, ездзіць па прадпрыемствах, сустракаецца з электаратам, умоўна кажучы, хоць усе гэтыя сустрэчы вельмі добра зарэжысаваныя і ніякіх непрыемных пытанняў там ніхто не задае. Здравствуйте, меня зовут Орочко Дмитрий Александрович, начальник отдела правовой и кадровой работы. Уважаемый Александр Григорьевич, в нынешнем году наш завод «Ровесник Великой Победы» отметит свое 80-летие. Благодаря вам национальный бренд марки «Аист» обрел новую жизнь. Его можно увидеть на выставке достижений суверенной Беларуси, где я недавно побывал со своей семьей. Скажу честно, нам очень понравилось, и считаю, что каждый гражданин должен побывать там, чтобы ощутить гордость за нашу родину, за народ. Скажите, пожалуйста, как вообще возникла идея данной выставки, и стоит ли в ближайшее время ждать новых выставочных проектов? Мотавелазавод наведаў, і там шмат што разважаў пра ворагаў вонкавых, чамусь гэтым ворагам цяпер ён зрабіў менавіта Польшу чарговым разам. Мы видим, что они готовят там отряды и прочее, давно видим, но они пускай не думают, что эти отряды против Беларуси будут воевать. Они на территории Польши, и оружие они используют, что могут против этих поляков. Ну і там такія цікавыя былі разважанні наконт таго, што вот не хапае працоўных рэсурсаў, і недрэнна было б сюды запрасіць імігрантаў там з Афганістана ці Сірыі. І вось гэта вельмі цікавы момант. То бок сваіх кваліфікаваных беларусаў Лукашенко выціскае за мяжу, бо яны не любяць яго. А наадварот, на іх месца запрашае іншаземцаў з краін з іншай культурай, з іншай рэлігіяй, з іншай ментальнасцю. Ну, наколькі гэта мудрая дзяржаўная палітыка, я думаю, што ацэньваць беларускім грамадзянам ці сёння, ці можа ў недалёкай будучыні.